Зноўку дрон ударыў беларускі аўтобус на тэрыторыі Расіі у мястэчку Красны камень, это на беларуска-расійскай мяжы з расійскага боку. І тут жа, значыцца, газета «Известия», тэлеканал «Мир», праз паўгадзіны ў іх ужо артыкулы. Тэлеграм-канал «Шот» паведамілі, все, следства правялі. ВСУ ударыла. Ага, у Беларусі нічога не паведамляецца на Белцы, там, на розных там тэлеграм-каналах Лукашэнкі. Все, маўчаць пра гэта, ведаюць, хто ударыў. Таму што я вам скажу так, я сам правёў расследаванне, значыцца, пацвердзіў генпракурор міжнароднага крымінальнага суда, што это расейцы ударылі. Чаму яны гэта робяць, расейцы? Лёгкімі дронамі, дзякуй Богу. 2 чалавекі параненыя, загінулых няма. Яны хочуць, арыентуюцца на мазгі свайго насельніцтва, хочуць узбуджэнне беларусаў, каб тыя захацелі ваяваць супраць Украіны. Вось як было палітычнае ўзбуджэнне ў 2020 годзе, хацелі галасаваць за Бабарыку і Ціхановскага, каб вот так захацелі ваяваць супраць Украіны. Вот такі вот эфект, разумееце, медыйны. Спецаперацыя, можна сказаць. Відаць, што Лукашенко не вельмі згаворлівы атакаваць Украіну, дапамагаць Пуціну. А тыя зараз хочуць праводзіць аперацыю па Балтыі. Паглядзіце папярэдняе відэа на радыё Рацыя, мы пра гэта апавядаем. Хочуць дэстабілізаваць Еўропу, каб тая не забяспечвала Украіну. Таму зараз трэба быць вельмі пільнымі ў Беларусі. Што не ездзіць у Расію на аўтобусах. Могуць быць удары ўжо баявымі дронамі, сапраўднымі, чтобы датла просто згараць это аўтобусы разам з пасажырамі. Могуць быць такія варыянты удараў дронамі па нейкіх стратэгічных прадпрыемствах у Беларусі. Нібыта украінцы ударылі. Тэракты, як яны любяць, з гексагенам, так? Выбухае цэлы жылы дом, нібыта вот это украінцы зрабілі. Трэба быць вельмі асцярожнымі, у выпадку чаго ж, вот падазроныя людзі, паведамляць куды трэба. Но я думаю, што асцярожным трэба быць і Александру Лукашэнку, так? Пасля палёта ў Кітай, там, ну так, ад Пуціна ён выехаў жывым, а вось у Беларусі, калі ўжо ён не згаворлівы, прадастаўляць беларускі плацдарм пад аперацыяй Расіі, ну, за ім могуць паспрабаваць нешта зрабіць.